Ён ішоў і распавядаў ёй усё. Пра спаленыя вёскі, якія палілі з-за іх, пра падарваныя цягнікі, пра з'едзеныя да костак трупы таварышаў, калі яны месяц не маглі выйсці з засады, пра лагер дзяцей, у якіх немцы бралі кроў, некалькі халодных баракаў, якія яны адбілі ўжо напрыканцы, без дзяцей. Тыя ляжалі ціхія, як анёлкі з перарэзаным горлам. Немцы былі эканомныя, шкадавалі пулі. Шчыльна і акуратна зрабілі сваю працу. Ніхто не выжыў, ніводны. Над усімі чытаў кадзіш, над кожнай ямай чытаў. Яму мянушку такую далі равін. Як яму убачыць, і здасца яму, што прысыпанае, стане і чытае. Потым махнулі на яго рукой. Ён ішоў праз ноч з ёй. І яна ішла побач, гладзіла яго па галаве, выцірала твар хусткай, выбірала вошы, сама зусім не знімала хусціну. Хутка твар яе пакрыўся пылам і плямамі, яна стала нагадваць старую. Але ж не ўмывалася, была такая ж брудная, як ён. Бо маёраў вакол было шмат. Але цяпер на яе ніхто не глядзеў. Каму патрэбна старая, у якой не бачна твару. Прыехалі ў Хайфу, нацярпеліся бяды. А тут ізноў вайна. Пасля асады гораду прыйшлося злучыцца да Іругун. А потым ён не жадаў успамінаць. Яны ішлі бязладным натоўпам і па дарозе рабавалі вёскі, якія атрымоўвалася ўзяць. Арабы баяліся іх, беглі. І зноў усё тое ж, падарваныя гранатамі дзеці, кроў і гвалт. Але цяпер ён ужо быў вучоны, як яна. У адным з такіх бязладных нападаў яны аддзяліліся ад сваіх. Гэта было нескладана, іх ніхто не заўважыў. І вось яны зноў ідуць па пустэльні, сапраўдныя. На яе галаве няма хусціны, надзета вайсковая кепка. Касынкай абкручана шыя, закрыты рот ад пяску. Кепку ён аддаў ёй сваю. Сам апрануў нейкую феску, зняў з забітага пры дарозе. Абтрос ад пылу, крыві на ёй амаль не было. Нават і няблага і зручна. У фесцы ён нагадваў філаха, а гэта было небяспечна. Але ж што было рабіць? Іншага ўбору не было. Да наступнага цела, можа, пашанцую, і гэта будзе свой. У капелюшы. Так ён жартаваў і ішоў, кульгаючы на адну ногу, якая гарэла ўсё мацней і мацней. Пэўна, у яго пачынаўся Антонаў агонь. Яго калаціла, кідала то ў жар, то ў холад. А потым яны ўбачылі касцёр, ля якога сядзелі двое. Двое гэта не страшна, падумаў ён, сціскаючы ў кішэні нож. Да таго ж людзі выглядалі мірна. Адзін еўрапеец, другі, дакладна не араб, хоць валасы зацягнутыя арафаткай. «Дапамажыце!» Раптам крыкнула яна, апярэдзіўшы яго. Высокі светлавалосы мужчына ўзняўся, пазірнуў цебру, з якой да яго адляцеў яе голас.